Эканоміка як аснова захавання незалежнасці краіны, інавацыі як драйвер росту, сацыяльныя гарантыі і моладзь як прыярытэты дзяржаўнай палітыкі. Такія пытанні трапілі на павестку дня выязной сесіі Гродзенскага абласнога савета дэпутатаў. Мерапрыемства прайшло ў Лідзе. Удзельнікі сесіі мелі магчымасць правесці шырокае знаёмства з прадпрыемствамі, арганізацыямі буйнога райцэнтра і працоўнымі калектывамі, а пасля прайшло пасяджэнне дэпутатаў. У рамках выязной сесіі дэпутаты і члены моладзевага парламента наведалі славуты мясцовы замак і 116-ю гвардзейскую радамскую чырвонасцяжную штурмавую авіяцыйную базу. Усяго ж было падрыхтавана 4 маршрута, якія прадугледжвалі не толькі азнаямленне сацыяльна-культурным патэнцыялам раёна, але і гутарку з калектывамі. Да слова, Лідчына была абрана пляцоўкай для правядзення выязной сесіі абласнога савета дэпутатаў не выпадкова. Як падкрэслівалася, гэта рэгіён, які дынамічна развіваецца, мае магутны вытворчы патэнцыял. Экспорт товаров, притягнение прямых замежных инвестиций, особливости Лидского района. Так, за межи республики отправляется около 80% мясцовой продукции. Район супрацовничает за маль 80 краинами света. Характерно, что Лидчина мае и великие махчимости для развития малого и среднего бизнеса предпринимательства. Тут, как было отзначено подчас сессии, гэта накерунок реализуется праз новые инициативы и проекты.